кожны чацвёрты быў мёртвы. Мір і спакой вечны, кожны трэці быў змораны, скалечаны, ты знявечаны. Кожны другі на целе меў раны, апёкі ці шрамы. І ўсе, ўсе мы мелі на душы свае раны. Зяўралі ямы, траншэі, зяўралі ў печы, друзі. Раны адной страшэннай на целе маёй Беларусь. Вецер супакоіўся, як чырвоны следапыт дасвечны. Як засталіся вы ў жывых? Усміхнуўся, горка ў рукаў, пэўна рану закрануў балючую. Гэтак часта смерць я сустракаў, што адзін другому надакучае. Ты ходзіш, маці, сцежкамі вайны, і рвуцца ворагам праклёны. З братамі хутка прыйдзем мы, твае сыны, і выйдзе Беларусь з фашысцкага палону. Рабуе валтаўнік апошняе з двара, цябе давесці хоча ён да скону. Ды грознай помсты блізіцца пара, і выйдзе Беларусь з фашысцкага палону. Крывёю ворагаў напоўнім берагі, касцямі катаў выстелім загоны. Ударым так, парвуцца ланцугі, і выйдзе Беларусь з фашысцкага палону. Не раз мы зносілі насланую бяду, не раз знішчалі мы драпежнікаў шалёных. Змяце зямля і гэтую брыду, і выйдзе Беларусь з фашысцкага палону. Што даты, гэта толькі вехі гісторыі, а для салдат, чые навек закрыты векі, няма ўжо дат, ніякіх дат. За рысы той маўкліва пуста, і на дарогах крыжаваных узведзем помнікі і бюсты. Мы не для іх, а для жывых. І для дзяцей, каб не зблудзілі у гушчары нікчэмных дат, каб памяць песні нарадзіла аб неўміручасці салдат. Давайце зараз хвілінай маўчання памянём тых маладых хлапцоў і дзяўчат, мужчын і жанчын, якія мужна змагаліся за нашу свабоду ды за яе.